Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. А у нас сьогодні такий цудовний настрой. Ми марим про літні канікули. И запускаем папірові самолетики. А ви коли-небудь запускали паперові самолетики? Для того, каб зробити ось такі, спотребиться лист папери. Со звичайного зшитка чи з альбома для малювання. Тільки не виривайте листочки со свого школьного зшитка. Дочекайтеся закінчення навчального року. Перший раз попросите старейших скласти для вас самолетик. А вже наступне паспрабуйте зробити самостійно. І што цудоўна, гэтыя паветраныя птушкі могуць лятаць нават у пакоі. Только давайте домовимся. Погуляли с самолетиками, а коли нагулялись, аккуратно складите их до наступного разу. Цікаво, а де впершиню запустили такий самолетик у повітря? Яшчэ ў старажытным Кітаі людзі складалі з папіруснай паперы птушак і падкідвалі іх у паветра. И напэўна, с Китая папяровые птушки полетели по усім свете. Ёсць версія, што знакаміты мастак і вынаходнік Леонардо да Вінчы любіў назіраць за вось такімі птушкамі з паперы і зрабіў чарцяжы парашута, верталёта і нават самалёта. А прыкладна ў сярэдзіне 19 стагоддзя рабіць вось такіх птушачак з паперы было любімым заняткам і дзяцей, і дарослых на розных кантынентах. І называлі папяровых птушачак дроцікамі ці галубамі. Коли яны ляцяць больш павольна, таким полетом можно долго захапляться. А калі па небу пачалі лятаць сапраўдныя самалёты, тады і папяровых птушак пачалі называць самалёцікамі. А вы ведалі, што ў такой звычайнай простай цацкі такая доўгая гісторыя? А зараз можете паспрабаваць скласці невялікі самолетик і запусціць яго у палёт. А яшчэ мы прапануем разам паглядзець наш ранішні мультфільм. Сябры, я прапаную уявіць, што мы сталі маленькімі-маленькімі і селі ў папяровы самолетик і адправіліся ў падарожжа. Усе ўявілі. Тады трымайцеся мацней. І куды мы адправімся на такім самалёце? Дык хоць куды, нават у кругасветнае падарожжа. А калі нас сустрэне дождж у дарозе? Так, дождж не самае прыемнае, што можа сустрэць папяровы самолет. А калі пойдзе дождж, мы зробім невялікі перапынак і пачастуемся салодкім пірагом. О, пірагом? Танечка, як ты цудоўна прыдумала! А чаму не? Пірагі любяць у любой кропцы зямлі. Праўда, яны могуць называцца па-рознаму і быць з рознымі начынкамі, але гэта адно з самых любімых страў і дзяцей, і дарослых. А давайте пацікавімся, якімі пірагамі можна пачаставацца ў розных кутках свету. О, я люблю ўсё з клубніцамі. Гэта моя любімая ягода. Тады табе трэба пасмакаваць традыцыйны нямецкі клубнічны пірог. Ой, аж слінькі пацяклі. Я б адразу з'ела 2 кавалачкі. Не, лепш увесь пірог адразу. І з намі бы не падзялілася. О, ну, калі б толькі самым маленечкім кавалачкам. Яшчэ сяброўкай называешся. Ну, добра, добра. Кожнаму дам па кавалачку смачненькага. А я ніколі не частаваўся, але шмат чуў пра незвычайны смак англійскага пастушага пірага. Вельмі незвычайная назва. Яго вельмі любілі браць з сабой пастухі, калі адпраўляліся на пашу. А ці салодкі гэта англійскі піражок? Не, у англійскім пастушым пірагу начынка з ялавічыны і бульбы. Вельмі сытны. Мне такі не падыходзіць. Я салодкае люблю. Тады табе трэба пасмакаваць... Аўстрыйскі штрудзік. А ён салодкі? Яшчэ які. Унутры там яблычак, разынкі і карыца. О, вось гэта тое, што мне даспадобы. У штрудзеля вялікая гісторыя, якая пачынаецца шмат стагоддзяў таму. Ого, так здаўна пякуць штрудель? Так, начынка магла мяняцца, а вось цеста для яго вырабляецца па адным і тым жа рэцэпце. А тым, хто любіць пірагі з яблычнай начынкай, трэба абавязкова пачаставацца беларускім нацыянальным дэсертам. А гэта якім? Пірог мае назву дзяд. Цікавая назва. А начынка якая смачная. І з чаго яна? З яблычнага варэння. Рэцэпт яго зусім не складаны. А давайте дадим задание нашим глядачам. Калі ласка, падчас летніх канікул разам з бацькамі знайдзіце рэцэпт старадаўняга яблычнага пірага дзяд.
і смачно їсти. А зараз атрымайце падарунак ад нас. Цікавы мультфільм. Частуйцеся, калі ласка. Ой, дякуй, Танюшка. Я ніколі не можу відмовитися від такого почастунку. Зефір не тільки смачний, але й корисний. Так, а зараз зефір самих різних кольорів і смаків. А ведаеце, што нашаму зефіру 4000 гадоў? Ой, такі довго жихар? Нават цяжка ўявіць. Зефірам ласаваліся яшчэ ў старажытным Егіпце. Няўжо фараоны з Егіпту частаваліся ім? У Егіпце рабілі зефір з мальвы. Як з мальвы? Гэта ж такая прыгожая кветка. Менавіта так. Сок мальвы змешвалі з арэхамі, мёдам і атрымліваўся пачастунак. Ад такой смакаты немагчыма было адарвацца. Напэўна, яшчэ і водар у пачастунка быў вельмі прыемны. Лічылася, што гэты пачастунак яшчэ і вельмі карысны і дапамагае ад кашлю і хворага горла. Ой, ды я зараз яшчэ зефірку прынясу. Гэта ж лекі? Пачакай, Кася. Лекі прызначае доктар. А колькі з'есці прысмакаў прызначаюць бацькі. А калі прысмакі смачныя і карысныя? Усё роўна трэба ведаць меру. Адной зефірынкі дастаткова. А астатнім мы падзелімся з сябрамі. Ну добра, давайте так і зробім. А яшчэ давайте зараз падзелімся з нашымі гледачамі цікавым мультикам. Як вы думаеце, дзе жыве такая рыбка? Плавае ў акіяне? Не, у якім-небудзь прыгожым акварыуме. Таня, хто з нас правільна адказаў на твоё пытанне? Не ты, Кася, і не ты, Лесік. А што тады за рыбка такая? І дзе яе адшукаць? Можа, нашы гледачы ведаюць? Не ведаюць. На самой справе гэта цукерка. Якая такая цукерка? Таня, ты не жартуеш? Японская традыцыйная цукерка амізайку. Ці яшчэ яе называюць вадзяная цукерка. Гэта японскае майстэрства стварэння цукерак у выглядзе рэалістычных фігурак. Цукеркі часцей за ўсё робяць у выглядзе жывёлаў і рыб. Ой, нават не ведаю, ці можна такую прыгажосць з'есці. Ёй месца ў музеі. Усяго некалькі майстроў у свеце ўмеюць ствараць вадзяныя цукеркі. Я ведаю, я калісьці чытаў. Вось бы нам узяць некалькі урокаў такога майстэрства. Нас навучаць ствараць цукеркі амізайку? А мы можам навучыць пячы беларускі пірог дзяд. Так, хутка летнія канікулы, будзе шмат часу навучыцца ўсяму новаму і карыснаму. А зараз давайте настроімся на цудоўны лад і паглядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм. А зараз час збірацца на заняткі. І няхай усё задуманае атрымаецца. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Калі яна адбудзецца, вы памятаеце? Нагадаем, ваш любимы добраранак запрашае на сустрэчу ўсіх з панядзелка па пятніцу роўна ў 7 гадзін раніцы. На тэлеканале Беларусь 3. Да хуткай сустрэчы зранку У нашым